Александр Ткачоў хлебароб вопытны. Гэта яго 16-й аграсезон. Ды і гаспадарка Отар Чачэрскага района, дзе ў пары з калегай працуе камбайнер, штогод у лідарах жніва. Устанавліваючы асабістыя рэкорды, хлебаробы ўносяць свой важкі ўклад у агульнарэспубліканскі каравай. Дапамагаюць дысцыпліна і выкананне тэхналогій. Сразу начали убирать рапс первый, потом ячмень озимый, а потом перешли на пшеницу. А сейчас овес убираем. Уже 800 тонн намолотили. Будем двигаться дальше. Чтобы в стране хлеб был, урожай хороший. Быстро наполняется бункер. Я вот выбрал вчера напарника Дениса Кондратьева. Сработали с ним, все устраивает. Третий год с Сашем на комбайне уже. Почему пришел? Пришел с армии, нужно было подзаработать. Пришел, понравилось, начал, остался работать. Зимой попроще немножко, летом посложнее. Працуе з максімальнай аддачай на хлебнай ніве і Михаил Михайлаў. У напарніках аднафамілец, ён жа пляменнік Дмітрый Михайлаў. Як стартуе адказная пара, мяняе форму настаўніка фізкультуры на фірмовы лук гаспадаркі і перасаджваюцца за штурвал камбайна. Увесь светлавы дзень разам бараняць залатыя палі на айчынным камбайне. С детства катался с нами. Я с его батьком на Доне работали. Дон 1500. И он к нам прибегал кататься. Тогда в то время это было 97-й год такой, 98-й, и он все время к нам бегал. Его, как сказать, заразился. И сейчас все меня тянет, я уже его помощником. С малых лет я уже, грубо говоря, тоже сидел за штурвалом комбайна. И техника нравится. Вот и решил помогать. Уже на протяжении 5 сезонов вместе с ним. Намного проще со своим близким человеком работать, чем с кем, со стороны. У сельгазпрадпрыемстве Отар усе экіпажы укамплектаваны. У полі з усходу сонца і да закату. На ўборачны час грошы. Механізатары не ўпускаюць ніводнага пагоднага дня. Працуюць камандай на агульны вынік. Стратэгічная задача аграрнага сектара – забяспечыць краіну харчаваннем і напоўніць стабфонды. Сабраны ўражай важна па тэхналогіі сабраць у бункер, а пасля пераапрацаваць. За день делаем 12-14 рейсов. В зависимости от расстояния. Комбайны не простаивают. Стараемся справляться. Только вечером отдых. За харчовую бяспеку ў адказе яшчэ і работнікі зернасушыльных комплексаў. Ураджай новага сезону максімальна хутка звозяць для далейшай ачысткі і сарціроўкі, а затым па неабходнасці дасушваюць да стандартнай вільготнасці ў 14%. За суткі 2 участкі Отара пераапрацоўваюць 600 тонн. Зараз у прыярытэце пшаніца і авёс. Это за нами семяочистительная линия, на которой мы подготавливаем посевной материал к следующему году. Проходит этап сушки, первичной обработки и уже получения готового материала. Все зависит от влажности зерна и, в принципе, чистоты. В час мы можем сделать где-то порядка 3 тонн. Перш за ўсё здаць хлеб у лік дзяржзаказа, а яшчэ частка ўраджаю ідзе на фуражны корм для жывёлы. У гэтых велізарных ёмістасцях аб'ёмам у 2000 тонн кожная захоўваюцца нестандартны ячмень, пшаніца, авёс, якія захавалі высокую энергетычную каштоўнасць, але не падышлі для харчовай прамысловасці ці як пасяўны матэрыял. По технике мы и по горюче-смазочным материалам обеспечены. По доработке, конечно, сложно с погодными условиями. Если бы, конечно, была бы более сухая погода, было бы легче, но я думаю, мы справимся. Уже не первый год работаем, поэтому я думаю, все будет хорошо. Александр Григорьевич говорил равняться на 2025 год. В прошлом году мы получили урожайность 52 центнера с гектара на круг, да? Сейчас вот озимый рапс у нас дал 52 центнера с гектара. А зимый ячмень дал 70 центнеров с гектара. И сейчас не низкий урожай мы получаем, это радует. Это радует, что люди отданы своей земле, своей профессии, идут в строю. Надзейныя і адданыя сваёй справе і роднай зямлі. Беларускія аграры падчас жніва кожны дзень у палях. Працуюць на асабісты вынік, імкнуцца быць лідарамі па намалоце, але ўсё для агульнай мэты, каб мы былі з хлебам. Дар'я Дрожжа пры падтрымцы першага інфармацыйнага.